На здымачнай пляцоўцы ёсць усё: канфлікты, перамогі і паразы, пераадоленне сябе і галоўнае – шчырая радасць ад ператварэння. Так, запаветная мара удзельнікаў аб новым памеры паступова ператвараецца ў рэальнасць пад кіраўніцтвам каманды прафесіяналаў. Кожны тыдзень удзельнікі праходзяць каманднае выпрабаванне і кантрольнае ўзважванне. Той, у каго апынецца горшы вынік, пакідае праект. Вот, чуть-чуть, вот. Давай, 2. 3, молодец. 4. Спасибо тренеру. Спасибо. Работали, хорошо, молодцы. Не забываюць удзельнікі аб трэніроўках. Трэнеры робяць усё магчымае, каб зрабіць іх як мага больш прадуктыўнымі і цікавымі. Сейчас стоп. Еще чуть-чуть и можно. Камандны дух – адна з галоўных умоў праекта, бо змагацца з лішняй вагой у камандзе куды прасцей, чым у адзіночку. Давай. Успеешь? Я уже почувствовала силу. Раньше я приходила на тренировку, Андрей, наш тренер, показывал упражнения, думаю, я этого не сделаю. И начинаешь делать, и с каждой тренировкой сил больше. И сейчас я понимаю, что я могу многое, поэтому хочется себя, сейчас уже вес маленький, хочется себя, так сказать, выжать всю, чтобы сброс был получше, потому что сейчас сложно уходят килограммы. Новый памер – гэта толькі рэальныя гісторыі рэальных людзей. Сачыце за дзённікамі праекта ў ранішнім эспрэса, а таксама глядзіце поўную праграму па нядзелях а 21:10 на Беларусь 4 Брэст.